Зима без сюрпрызаў. Больш за 2 дзясяткі снегаўборачных машын ліквідуюць наступствы першага снегапада ў Віцебску. Спецыяльная тэхніка і трактары чысцяць дарогі і тратуары, апрацоўваюць іх пясчана-саляной сумессю. Мінулай ноччу па ўсходзе Віцебскай вобласці выпала каля паловы дэкаднай нормы ападкаў. Віцебскія камунальнікі і дарожнікі да халоднага снежнага сезона падрыхтаваліся загадзя. Спецыялісты прывялі ў парадак тэхніку і назапасілі супраць галалёдныя матэрыялы. С 1 ноября наше предприятие работает в дежурном режиме, погода отслеживается, техника подготовлена для зимнего содержания. Было заготовлено более 11 тысяч тонн противогололедных материалов. В процессе, скажем так, зимнего сезона заготовка не останавливается. Поступление материалов согласно заключенным договоров происходит постоянно. В прошлом году на противогололедные мероприятия было израсходовано 20 тысяч тонн. У барацьбу са снегам і наледдзю уступіла не толькі тэхніка, а і людзі. Вузкія тратуары, прыпынкі грамадскага транспарту, пешаходныя пераходы. Горад чысцяць больш за 100 работнікаў віцебскага прадпрыемства «Гардар-Мост». Яшчэ 200 чалавек сочаць за парадкам у дворах. Мы приходим к 7, а когда снег, мы начинаем в 5-6. Ну, и чистим, пока не почистим. За мной закреплено 6 домов. Я начинаю с первого и иду по порядочку. Когда я убираю, люди останавливаются, благодарят, спасибо говорят. Первые обильные снегопады заблаговременно были оповещены все наши мастера, дворники по-простому или рабочий комплексной уборки домовладений о том, что надо выходить пораньше. Работа началась в 5 утра. У нас задействовано по городу Витебска, ЖЭТа города Витебска, 201 рабочий комплексной уборки домовладений и 14 единиц спецтехники. Сапраўднае зімовае надвор'е сіноптыкі прагназуюць толькі ў бліжэйшыя дні. Затым на змену мінусавым тэмпературам паветра прыйдзе адліга.